Першыя згадкі пра Сынковічы датуюцца 15 стагоддзем, калі тут збудавалі абарончую царкву святога Міхала Арханёла. Сярод тутэйшых ходзіць павер'е, што царкву заснаваў вялікі князь Вітаўт падчас ратавання ад пагоні польскага караля Ягайлы. Аднак будоўля царквы працягвалася на пачатку 16 стагоддзя, магчыма, на грошы слыннага гетмана Канстанціна Астрожскага, фундатара Траецкай і Прачысцінскай цэрквы ў Вільні, якія таксама маюць абарончыя рысы. Пра гэта сведчыць дакумент 1760 года, у якім адзначалася, што царкву заклалі ў перыяд кіравання каралевы Боны Сфорца паміж 1518 і 1556 гадамі. У 1576 годзе кароль і вялікі князь Стэфан Баторый надаў вёсцы прывілеі на таргі па нядзелях і ў корчмах. Напрыканцы 18 стагоддзя Сынкавічы перайшлі да Пуслоўскіх. У архітэктуры Сынковіцкай царквы праглядаюцца рысы раманскага і гатычнага стыляў. 4 абарончыя вежы, размешчаныя з кутоў, адрозніваюцца памерамі і архітэктурнымі формамі. 2 заходнія вежы стаяць на квадратных падмурках. У прамежках паміж аркамі знаходзяцца акруглыя бойніцы. Над імі зроблены назіральныя адтуліны. Гэта дазваляла абаронцам царквы сачыць за дзеяннямі праціўніка і весці агонь на вялікія адлегласці. Бойніцы былі зроблены ў першую чаргу дзеля абароны. Апроч таго, яны з'яўляюцца важным элементам і сродкам упрыгожвання царквы. У цэнтральным трохкутніку выкарыстоўваецца ліхтарык, своеасаблівы і рэдкі архітэктурны элемент, які выконваў ролю назіральнага пункта. У шчыце франтона неглыбокія, розныя па форме і памерах атынкаваныя нішы. Яны прыглушаюць уражанне цяжкаватасці і масіўнасці, надаюць будынку яркасць і лёгкасць. Над сценамі месціцца высокі конусападобны дах. Выразнымі элементамі готыкі з'яўляюцца стрэльчатыя аркі аконных праёмаў з жалезнай акантоўкай і зорчатыя скляпенні правай апсіды храма. У інтэр'еры 4 8-гранныя слупы падзяляюць унутраную прастору на нефы, перакрытыя крыжовымі скляпеннямі з нервюрамі. Перад царквой стаіць бутава-цагляная дзвюх'ярусная 4-гранная званіца, завершаная шатровым дахам, якую збудавалі ў 1891 годзе. Нават пасля 3 падзелаў Рэчы Паспалітай царква доўгі час дзейнічала ў якасці уніяцкага храму, пасля чаго была перададзена ва ўладанне ўрадавага сінода Расійскай імперыі. Падчас панавання расійскай акупацыі гэты унікальны помнік архітэктуры наведалі і апісалі шмат краязнаўцаў, такія як Яткоўскі, Забароўскі і Богушышка, а этнограф і мастак Васіль Гразноў паказаў храм яшчэ да маскоўскай перабудовы. У 1918 годзе невядомы апалчэнец Гютлен маляваў Сынковіцкую царкву, дзякуючы чаму мы можам уявіць сабе пачатак 20 стагоддзя, які выдаўся на долю тагачасных жыхароў даволі складаным этапам. Пасля ўсіх ваенных канфліктаў жыхароў засталося зусім мала, таму цяпер святары храма мараць, каб як мага больш людзей, нават у турыстычных мэтах, наведвалі храм.